калі хто ўвойдзе праз мяне, той спаўнены будзе. Хвала Христу, дарагія слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Сёння Беларусь прачнулася ў прамым відэаэфіры. Можа, трохі праспала, але гэта не наша віна, а тэхнічныя праблемы. І, хвала пану, мы іх пераадолелі і выйшлі з вамі на прамы эфір. Думаю, гэта вас цешыць, а цешыць і нас. Гэта ж значыць, што ў нас у студыі ёсць шаноўныя і чаканыя госці. Сёння мы вітаем гасцей, якія прынеслі вельмі прыгожую, радасную навіну. Таму што яны распавядуць пра новы касцёл, які будзе асвечаны ў вельмі хуткім часе. Вітаем у нашай студыі айцоў кармелітаў, пробашча парафіі Божага цела айца Юрыя Кулая і настаяцеля супольнасці кармелітаў айца Сергея Трыстіня. Пахвалены Ісус Христос. Навеки вечна, вітаю. Вітаем сардэчна. Мы ўжо ведаем, і я думаю, што не толькі мы, а ў шматлікіх парафіях горада Мінска ўжо, думаю, гаварылі пра тое, што ў хуткім часе будзе асвечаны касцёл па вуліцы Герасіменка. Вельмі прыгожы, вельмі светлы. Але ж каб дайсці да гэтай кропкі асвячэння касцёла, не кропкі, а пачатку чарговага кроку, так? Этапу, трэба было прайсці не праз адзін, кіламетр жыццёвай дарогі. Давайце ад пачатку, даражэнькія, калі паўстала парафія на Герасіменка? Так, сапраўды, будова касцёла гэта толькі маленькі крок ва ўсім гэтым моры, маленькая капля, таму што вядома, што каб пабудаваць касцёл, то трэба, каб туды хтосьці хадзіў, не проста касцёл будуем, каб ён быў. Увогуле гісторыя нашай парафіі Божае цела распачалася ўжо даўно, у 2004 годзе, калі распачаўся ў касцёле год Эўхарыстыі. Святы Ян Павел II заснаваў гэты год Эўхарыстыі, які пачаўся 2004 і працягваўся ўвесь 2005 год. І ў гэтым годзе святарская рада, якую узначаліваў тады мітрапаліт кардынал Казімір Свёнтак, вырашылі, што паўстане парафія Божага цела, якая будзе такім вотумам, дарам беларускага народу, удзячнасцю беларускага народа за Эўхарыстыю, за дар Эўхарыстыі. Гэтую справу даручылі ксяндзу Ігару Лашуку, які тады ўжо быў пробашчам у Серабранцы парафіі Яна Хрысціцеля. І ён распачаў арганізоўваць, збіраць людзей, шукаць людзей у мікрараёне вуліцы Ангарскай для таго, каб распачаць гэты працэс заснавання парафіі. І ў 2007 годзе была зарэгістравана парафія Божага цела мінскім гарвыканкамам, і пачалося жыццё парафіі, можна сказаць, як маленькае дзіцяці, якое нарадзілася і пачынае рабіць свае першыя крокі. Адразу парафія была пасля рэгістрацыі перададзена айцам кармелітам босы, нам тады якраз ужо прыйшоў біскуп Антоні Дзімянка, быў апостальскім адміністратарам Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. І ведаем, што яго прагненнем было, каб у кожным мікрараёне Мінска паўстала парафія. І тады падзялілі мапу Мінска на розныя часткі. І у нас быў выбар таксама, якую парафію прыняць. Айцы, тагачаснае кіраўніцтва наша вырашылі, менавіта ім спадабалася тэрыторыя парафіі на Ангарскай, там, дзе шмат
лесапаркавай зоны, ёсць вялікія дамы, многаэтажкі, а ёсць таксама северны пасёлак, які мае такі свой такі вясковы стыль, таксама вельмі прыгожы і цікавы. І шмат, канешне, там знайшлося католікаў, якія прыехалі у сярэдзіне 20 стагоддзя працаваць на фабрыкі, на заводы, са ўсёй Беларусі. І менавіта вось так распачалася гісторыя нашай парафіі. Спачатку хадзілі, маліліся ў кватэры, па кватэрах парафіянаў, хто запрашаў, то была маленькая супольнасць, кіраваў тады парафіяй пробашчам быў отец Юрый Находка, першы пробашч парафіі. Пазней удалося зняць памяшканне, актавую залу уже семясцовым, такі знакавы будынак для нашай парафіі. Шмат гадоў там адбыліся першая камунія парафіі для дзяцей, якую таксама удзяліў ксёндз біскуп Дзімянка Антоній. Было 6 альбо 7 дзетак, здаецца, так. Там і біжмаванне было, і хросты, і шлюбы былі, і вялося нармальнае жыццё. Кожны дзень, амаль што кожны дзень, будны дзень была святая імша ўвечары, а ў нядзелю 3 святыя імшы было, на якой збіралася вельмі шмат людзей. Стварыўся такі парафіяльны касцяк. Закрыстыя знаходзілася пры ўваходзе ў актавую залу, таму святары, якія служылі, яны і віталі ўсіх, і таксама развітваліся з усімі, і усіх ведалі паімённа, з усімі сябравалі, сапраўды такая сямейная атмасфера склалася і была вельмі такая прыемная. Пазней у 11 годзе вырашылі, трэба ўжо працягваць рухацца далей. Атрымалі зямельны надзел і распачалі будаваць капліцу, якую далі тытул Маці Божай Шкаплернай. Вядома, кармеліты для нас гэта важны элемент у жыцці духоўнасці Марыйны, таму капліца была асвечана пад тытулам Маці Божай Шкаплернай, каб тытул Божага цела захаваць уже для будучага касцёла, які пачаў будавацца. У 17 годзе былі закончаныя праекты, і ў 18 годзе пачаў будавацца касцёл Божага цела і кляштар для жыцця айцоў кармелітаў, якія будуць абслугоўваць і служыць у парафіі Божага цела. Вось так коратенька гісторыя нашай парафіі. Слухаючы гісторыю, я разумею, што гэта 7-8 гадоў спатрэбілася на будову касцёла. Правільна я палічыла? Закладзеныя. В 18 годзе пачала, на зіму, восенню пачалі мы будаваць, у 18 годзе, то 6 гадоў. Ого, 6 гадоў. Гэта я таму што я ведаю, што гэта, назіраючы за тым, як будуюцца касцёлы паўсюдна, гэта хутка. Як гэта вам удалося адкрыць сакрэты якія-небудзь? Слухайце, нас жа людзі слухаюць. Можа, ваш досвед будзе карысным. Вельмі хацелася проста. Напэўна, Божае спрыянне, Божая воля, таму што калі мы бачым тое, што сёння мы бачым, то гэта, канешне, Божая воля, па-першае. Па-другое, гэта добрыя людзі, которые сваімі малітвамі, працай і ахвяраваннямі падтрымлівалі гэтую справу. І нашы парафяне, которые, і таксама людзі з-паза парафіі, дабрадзеі, нават і з замежжа, добрыя людзі, которые спрычыніліся да гэтага. І, канешне, праца супольнасці нашай усёй, таму што парафію вядзём не пробаш адзін вядзе, але уся супольнасць працуе, каб усім было добра. Як адна сям'я. То, што отец Сергей на пачатку казаў, спачатку перад тым, як будаваць касцёл, трэба упэўніцца, што ёсць сэнс яго будаваць, ёсць для каго будаваць. І калі сёння глядзім на нашу парафію, то бачым, што сапраўды ёсць сэнс, вялікі сэнс, таму што парафія вельмі жывая, вельмі перспектыўная.
ёсць на святых імшах прадстаўнікі ўсіх пакаленняў, да, і кажуць ад мала да веліка, таму мы цешымся з гэтага і стараемся прыкласці ўсе намаганні і фізічныя і духоўныя, каб эта парафія сапраўды жыла, каб дыхала абодвама лёгкімі, да, у сэнсе такім і духоўным. Вядома, што калі кажам пра сакраменты, пра святыя імшы, пра душпастырскую апеку, але таксама і вось гэты матэрыяльны бок, да, тая святыня, которую ўжо вось у суботу будзем асвячаць бліжэйшую, гэта, канешне, бачны знак таго, што людзі вераць у Бога і людзі хочуць ісці да Бога, таму што кожны касцёл — гэта месца сустрэчы чалавека з Богам. Таму вось мы цешымся, што удаецца нам супольнымі намаганнямі, вось, і, вядома, з Божым спрыяннем эту справу далей весці на хвалу Божую для добра касцёла. Да, дзякуючы таму, што мы супольнасць, то ёсць магчымасць не занядбаць ніякага элементу у працы з людзьмі, да, тому што можна будаваць касцёл, але забыцца пра парафію, забыцца пра душпастырства. А вось такі падзел абавязкаў, ён дазваляе на ўсе кірункі проста працаваць, і сапраўды гэта нам удаецца в такой згодзе сяброўскай, згодзе такой сямейнай, што можам і людзям даць тое, што яны патрабуюць, служыць для іх, але таксама і займацца гэтай матэрыяльным бокам, які без якога проста немагчыма пабудаваць касцёл. Да. Троху яшчэ да будовы. Раскажыце, дражэнькія, не бывае так, каб усё было лёгка, асабліва ў будове або рамонце. Вось мы ведаем, Радыё Марыя перажывала не так даўно рамонт, мы ведаем, што ў нас тут было складанага. Раскажыце сакрэцік, што было найбольш складаным, які этап у будове касцёла? Ну, я, пэўна, магу тут сказаць больш, чым отец Юрий, таму што я вось менавіта займаўся непасрэдна будоваю і з адносінамі з будаўнікамі, з праекціроўшчыкам. Канешне, самае цяжкае для мяне это быў пачатак, таму што я зялёны у справе будаўніцтва. У нас у семінарыі не вучылі кіраваць, будаваць і быць прарабам. Ідэя для семінарыі. Новая дысцыпліна. Не, думаю, што этого не патрэбна, да. Але так, конечно, просто калі ты атрымліваеш праект і атрымліваеш экспертызу і можаш пачынаць дазвол на будову, што далей, з чаго пачаць, да? То у цябе няма ні вопыта, ні людзей няма, которые тебе падскажуць. І, конечно, першая справа гэта трэба сабраць каманду добрых людзей, якія ведаюць штосьці, якія разумеюць, якія, можа, будавалі, якія ведаюць, дзе якіх спецыялістаў знайсці, дзе якія матэрыялы знайсці. Дзякуй Богу, вось Бог нам пасылаў такіх людзей, сапраўды, которые нашы парафяне, которые працавалі ў розных структурах, розных фірмах, якія дакраналіся да будоў, ім падказвалі мне, мы разам шукалі матэрыялы, разам выпісвалі. Попали, конечно, мы на такі цяжкі час, таму што тады мы памятаем, што пачаўся эканамічны крызіс у Беларусі. Матэрыялаў было вельмі цяжка купіць, яны вельмі падаражэлі, ну і тут все ішло на экспарт, і было сапраўды трэба было зрабіць много намаганняў, каб знайсці добрыя якасныя матэрыялы па нармальнаму кошце. Потым прыйшоў каранавірус, зноў праблемы, зноў, канешне, это і фінансавыя праблемы, і немагчымасць ахвяраванняў пастаянных, стабільных. Это тоже як бы ускладніла працу. Але ж неяк Бог даў, пакіраваў, дапамог, што змаглі мы пераадолець все крызісы, і хоць, можа, не так хутка, як бы хацелася, таму што закладалася ў праекце, што касцёл наш павінен пабудавацца за 13 месяцаў. Конечно, ведаючы магчымасці касцёла, это немагчыма проста, да, і заўсёды касцёл будуецца за ахвяраванне вернікаў, і ахвяраванні яны не паступаюць адразу, яны паступаюць паступова, часткова.
паступова, і таму праца ідзе там можа медленно, але ж ідзе, да, стабільна. Таму мы таксама будавалі, можа не так хутка, але пастаянна ішлі працы, пастаянна нешта рабілася, і людзі тоже это бачылі, цешыліся, там стараліся таксама ім паказаць эфекты працы, это эфекты іх ахвяраванняў, іх малітваў, каб яны таксама радаваліся разам з намі, бо это мабілізуе і дапамагае, вось так. Ну і гэта, пэўна, такія былі самыя цяжкія моманты, а ўсё іншае гэта звычайныя працоўныя моманты, працоўныя элементы, з якімі чалавек кожны сустракаецца. Вядома, што ну, все трэба запасціся сіл, нерваў і все можна пераадолець. А, конечно, нервы таксама было шмат, тому што вось вечарам кладзешся ў ложак і толькі думаеш, так, як это правесці праводку, каб потым будзе зашывацца гіпсакартонам, каб потым не драбіць, каб потым дзе прадумаць, дзе это все зрабіць, каб перад аддзелкай ўсё гэта да толку давесці. Ну, конечно, праект праектам, але гэты праект, ты глядзіш на яго, трэба яшчэ неяк рэалізаваць, да, і практычна, да. Конечно, да. Вось троху абмінула гэта пытанне, але вельмі мне цікава. Як вы абіралі ўвогуле праект касцёла супольна? Дзе вы знайшлі яго? Бо касцёл вельмі прыгожа выглядае, вельмі прывабна. Як яго абралі? Ну, сапраўды, у нас мало экспертаў такіх, которые могуць пахвастацца такім архітэктурным дойлідствам, альбо, скажем, могуць прадставіць сакральным некія праекты. Таму мы шукалі просто, каб захаваць такой кармелітанскі стыль, бо кожны ордэн як бы мае сваю такую традыцыю, таксама архітэктурную. Ну і, конечно, дапасаваць гэты стыль да месца, да таго месца, да тэрыторыі, якую нам выдзеліў горад для будаўніцтва касцёла. Мы кіраваліся нашымі кармеліцкімі касцёламі ў першую чаргу. Мы паказалі архітэктару касцёл Святой Тэрэсы ў Вільні. Ён менавіта мае такі фасад, і потым у Любліні у нас касцёл таксама з такім фасадам, у Познані касцёл кармелітаў з такім фасадам, і больш-менш мы вось кіраваліся такімі нашымі кармеліцкімі касцёламі, і пазней ужо архітэктар рысаваў, маляваў, што мы хацелі. Так як гэта месца, на якім стаіць касцёл, не мае высокіх будынкаў побач, то мы маглі таксама захаваць вось этот элемент кармеліцкі без вялікай вежы. Таму што кармеліцкія касцёлы ў гістарычна, кляштары касцёлы будаваліся заўсёды не ў цэнтры горада, не ў цэнтры гарадоў, а за сценамі ўжо горада, альбо на такіх месцах ціхіх, спакойных, лясных. Таму там ніколі не было вялікіх вежаў, бо вядома, для чаго вежа. Вежа это самае, каб паказаць, што касцёл узвышаецца над усімі будынкамі ў горадзе. А так як вось будавалася па-за горадам, то не было такой патрэбы ў вежах, і мы таксама за намі прыгожая лесапаркавая зона, няма вакол нас вялікіх будынкаў, таму маглі сабе дазволіць, вось, каб касцёл у такім нашым стылі захаваць. Ну і гэта ўжо там супольная праца архітэктара і нас, мы штосьці свае, архітэктар прапанаваў, мы штосьці прынималі, штосьці адкідвалі, была дыскусія, нават і ругаліся, так, не без гэтага, але вось дайшлі да такого кансенсусу, і сёння задаволены і мы задаволены, і архітэктар таксама задаволены, вельмі падабаецца. Ну і думаю, што людзям таксама падабаецца, таму што водгукі вельмі прыемныя, калі хтосьці прыязджае ў наш касцёл і знешне, звонку, але таксама ўнутры ўжо амаль што ўсё гатова, ўсё зроблена і набрала сваёй такой прыгажосці, аскетызму такого кармеліцкага, ну, але таксама такой утульнасці для малітвы, для духоўнага жыцця, таму што, як сказала адна з сясцёр, якія працуюць
служыць у нашай парафіі, кажа, што вось это касцёл, у якім ужо можна маліцца. То вельмі такое, ну, важнае, таму што сапраўды мы калі прыходзім у нейкі касцёл, мы адчуваем месца, вот кажам, намоленае месца. Тут такі дух, такі вось малітвы, хочацца маліцца, лёгка маліцца, да? А часам у новых будынках, у новых касцёлах не адчуваеш гэта такой намоленасці, такой, як бы, яшчэ да, ён з цягам часу прыйдзе, таму што малітва наш тоже так духоўна ўплывае на сцены, на атмасферу, да, энергію. Але вось сестра кажа, што ў гэтым касцёле уже можна маліцца, хоць яшчэ ён зусім малады. Отец Юрый, а якія сёстры працуюць у вас на парафіі? Мы ўжо тут пагаварылі, то даведаліся, што на парафіі працуюць сёстры і што яны робяць. У нашай парафіі, дзякуй Богу, працуюць сёстры міласэрнасці, сёстры шарыткі. Вельмі думаю, што не памылюся, калі скажу, што іхняя супольнасць, як і наша, вельмі дружная, вельмі актыўная, вельмі радасная. Думаю, што яны на сваім месцы, вельмі працавітыя сёстры, сапраўды адданыя Божай справе. Сёстры, канешне, дапамагаюць у парафіі, перш за ўсё, як катэхетка ёсць, которая займаецца адукацыяй вось дзетак, пачынаючы ад падрыхтоўкі да першай споведзі камуніі і далей. Вось таксама сёстры дапамагаюць вось у дэкарацыях у касцёле, дапамагаюць у працы з беднымі, гэта іх харызмат, дапамога бедным, таму заўсёды яны адкрытыя не толькі на такія справы, скажем, катэхетычныя, адукацыйныя, але і на любую дапамогу вось пры дапамозе патрабуючым, нейкая харытатыўная дзейнасць, вось сапраўды вельмі, ну, на ўсіх, хтосьці мае музычныя здольнасці, то памагае ў музычным плане, хтосьці мае нейкія там здольнасці па гаспадарцы, таксама сёстры заўсёды падтрымліваюць нашу супольнасць, нейкі там пірог спякуць, ці штось там дапамогуць прыбраць, арганізаваць, сапраўды вельмі, як адна каманда. Мы там, я кажу, дай Божа кожнай парафіі такіх сясцёр, як у нашай парафіі. Вот. Таму цешымся, што яны ў нас ёсць. Моя мара, асабістая мара была яшчэ, я вось родам з Брэста, там у нас было раней дзве парафіі, вось там у цэнтры, там яшчэ далей адна. Дык вось у нашай парафіі былі адны сёстры, а ў другой парафіі былі сёстры шарыткі. Дык вось я так глядзеў і так думаў, асабліва вось адна сестра, которая вось пра ці Сергей казаў пра касцёл, што ўжо можна маліцца, да, сестра Барбара. Вось вельмі мне падабалася сваёй актыўнасцю, такой адданасцю справе сваёй, да, і вось я думаў так, вот каб это ў маёй парафіі былі сёстры шарыткі і сестра Барбара канкрэтна, а цяпер маю і адно і другое. Пан Бог такі паглядзеў, Да. ну добра, заслужыў. Так. На такую ласку, так. А можа гэта пытанне будзе зручным або незручным, але не магу не задаць яго. Я сама паходжу з Менска, і таму ведаю раёны, у якіх, ну, збольшага, якія ў нас тут ёсць, так. І ведаеце, ёсць такое у нас меркаванне, ёсць рэпутацыя пэўная ў раёнаў. Ангарская і Герасіменка гэта складаны раён горада Мінска, так было традыцыйна, гэта такі працоўны раён, гэта раён, дзе сапраўды было шмат дзяцей, шмат дарослых, але не заўсёды ён быў такім, ну, бяспечным, скажем так, так. Вельмі хочацца спытаць, як вам жывецца ў тым асяродку, як вас успрымае мясцовае насельніцтва вось працоўнага такога раёну? Я прыехаў у Мінск у 2008 годзе, адразу пасля пасвячэння святарскага, і вядома, што мы трапілі адразу ў гэты раён, і там пасяліліся ў гэтым раёне, мы здымалі кватэру з отцом Юрыем, і там жылі, каб быць бліжэй да гэтых людзей. Канешне, калі я прыехаў у Мінск і казаў, што вот я на ангарскай, ўсё, ангарская, не дай Боже. Будучы з гэтымі людзьмі, я не разумеў, чаму так все людзі рэагуюць на ангарскую, на што ангарская.
Я шчыра кажу, уже ў 2008 годзе не дасведчыў таго скажем таго ж пра што гаварылі там іншыя жыхары іншых раёнаў. Уже мне здаецца, што гэта вельмі моцна змянілася, да? Это можа там у 90-х гадах штосьці такое было, да? Вядома, што кожны раён мае свае асаблівасці, да? Калі мы скажем, напрыклад, пра цэнтр Менску, конечно, там будзе больш там, скажем, інтэлігенцыі, да, больш такіх людзей, которые там багацейшых, скажем, і которые, ну, трошки іншыя. Наш раён складаецца з працаўнікоў, з работнікаў, заводаў, заводчанаў, да, у большасці. Але гэта цудоўныя людзі. Людзі з традыцыяй, людзі з такой хрысціянскай традыцыяй, таму што яны прыезджыя з розных куткоў Беларусі, да? З вёсак, прывёзшы з сабой традыцыі. Прыходзячы ў касцёл, яны не закінуць ногу за ногу, яны не ў тэатр прыйшлі, яны гэтага разумеюць, што вельмі часта, напрыклад, інтэлігенцыя не разумее, да? Мы можам бачыць там у катедры ці ў шваім касцёле, калі прыходзяць ногу за ногу закінуць, і мы прыйшлі в тэатр, ксёндз тут выступай перед нами, да? Тут людзі з традыцыямі, людзі, якія ведаюць, што такое набажэнства, што такое маёвае, чэрвеньскія набажэнствы, што такое каляда. Там не трэба тлумачыць, да? Гэта вось людзі, якія гэта перажылі ў дзяцінстве, гэта мелі, з дому гэта прынеслі. Таму вось з такога пункту гледжання хрысціянскага, каталіцкага, традыцыйнага, то вельмі цудоўныя людзі просто, да, і калі казаць. Калі казаць пра вось маральны облік людзей, то мне здаецца, што у кожным раёне, у кожным горадзе ёсць свае мінусы і свае плюсы, да? І вельмі важна, што любіць гэтых людзей такімі, якімі яны ёсць, не чакаць ад іх чагосьці там высакароднага, высокага, таго, што можа яны не ведаюць, як гэта праявіць сябе, але дастасавацца да іх, гаварыць іхняй мовай, гаварыць так, як яны сапраўды могуць успрыняць, і гэта людзі вельмі цудоўныя. Магчыма, што паўплывала шмат таго, што, напрыклад, на тэрыторыі на Ангарскай была турма калісьці, да? Цяпер этой турмы ўжо няма. Там цяпер на месцы этой турмы пабудавалі шматпавярховікі, там засяляюцца людзі. Это таксама знікае пэўны катэгорыя пэўных людзей, да, которые там былі. Былі цыгане, вельмі шмат на северным пасёлку было цыганаў. Цяпер уже іх так шмат таксама няма, выехалі. Это тоже уплывае на людзей. Таму я нічога дрэннага не магу сказаць пра людзей, пра гэты раён. Бяспечны. Мы і сёстры, вот, напрыклад, ходзяць з касцёла у сябе да кляштар праз лесапаркавую зону, ніколі там не сустрэліся з нейкай агрэсіяй, ці што это небяспечна. Нашы легіянеры таксама ходзяць у парк, размаўляюць з людзьмі, і таксама не сустрэліся з такой агрэсіяй ад людзей. Все вельмі прыхільна, культурна, калі расказваюць пра свае сведчанні, то все заўсёды вельмі задаволеныя. Таму мне здаецца, што ўжо трэба адысці ад такога погляду менавіта на раён гэты, на людзей. Будзем разбіраць гэтыя стэрэатыпы. Да, стэрэатыпы. Гэта пытанне было такое. Дадам таксама, калі дазволіце, вось восенню мінулага года да нашай парафіі яшчэ далучылі мікрараён Шабаны. Вось, і, напэўна, у Мінску таксама, як Ангарская, такі, скажаш, Шабаны, так часам людзі шарахаюцца. Тоже завадчане, да. Да, таксама завадчане. І вось у гэтым годзе ўпершыню у іх мы хадзілі па калядзе, і я вось як пробаш захацеў бліжэй з імі пазнаёміцца. Пайшоў сам туды па запрашэннях і так тоже думаў, як это будзе, якія там людзі жывуць. Некаторыя да нас уже прыходзілі ў касцёл раней, некаторыя вось толькі цяпер пачалі прыходзіць. І вось скажу, калі заходзіў у гэтыя кватэры, сапраўды, людзі небагатыя, людзі сярэдняга дастатку, але вельмі гасцінныя, вельмі працавітыя. Вот то, што казаў ці Сергей, завадчане. Відаць, што гэта людзі труда, людзі працы. Але ў хаце, апрача вось такой сардэчнасці, гасціннасці, я ўбачыў старыя абразы на сценах, убачыў крыжы, убачыў ружанцы ў руках людзей, да, вось фігуркі Маці Божай, святога Юзафа там дзесьці на шафе, там ці ў секцыі там. І сапраўды людзі
моляцца разам малітвы. То есть я адчуў сябе сапраўды ў такім вось, паміма вось, што гэта шабаны, да, але гэта людзі там вялікага сэрца, людзі, которые традыцыйныя, веруючыя, сапраўды з усёй Беларусі там калісьці пераехалі ў Мінск і вось пачалі працаваць на гэтых заводах, пачалі там будаваць кватэры, да, і сапраўды сёння з вялікай радасцю я там быў і з імі размаўляў, вось пытаюся, проста скажыце мне, як на сённяшні дзень вы гэта бачыце знутры, таму што адна справа, што я прыйду, з вамі паразмаўляю, але як вам тут жывецца, да, улічваючы такую рэпутацыю там, што неблагапрыятныя там ці праблемныя там нейкія людзі. Кажа, ойча, ведаеце, што не, людзі ўжо змяніліся. Ужо ў нас няма такога. Ёсць і дзіцячыя пляцоўкі сярод дамоў, ёсць і там, дзе маці гуляюць з калясачкамі, там, да, дзе сямейныя пары гуляюць. Сапраўды, я гэта таксама бачыў. Хоць гэта было зімой, так ужо шмат не гулялі, як летам, да, але напэўна, са сведчання людзей вынікае, што ўжо гэты пакаленне людзей перамянілася, што ўсё ж такі ўжо і ў шабанах, і на Ангарскай добрыя, цудоўныя, веруючыя і спагадлівыя людзі жывуць сапраўды. А калі мы яшчэ не кажам пра людзей, а вось пра сам раён, то трэба сказаць, што ён вельмі прыгожы раён. Ён зялёны, там столькі лесапаркавай зоны, столькі лясоў, столькі вось зелені. Вядома, што гэта было спецыяльна захавана, там, каб трошкі палепшыць экалогію ад заводаў, але там не адчуваецца такого запаху заводаў, нема дыма, задымленасці. Ну, вельмі утульна, вельмі прыгожа. Даступнасць магазинаў, даступнасць вось школ, дзіцячых садкоў вельмі высокая, таму вось для камфортнасці жыцця гэты раён, ну, вельмі прыемны, вельмі добры. І цяпер яшчэ цэлы кармеліцкі кляштар і сапраўдны касцёл з капліцаю нават. Ну так. Слухайте, вы так распавядалі цёпла, сапраўды захацелася адразу паехаць, паглядзець, пабыць, бо я шчыра прызнаюся, я яшчэ не была. Вельмі далёка сама жыву ад вас на зусім іншым канцы горада, у Каменнай Горцы. У нас таксама, так сабе рэпутацыя, я вам скажу, лічыцца. Але я стаю на тым, каб разбураць гэтыя міфы. Глядзіце, якія выкшталцоныя людзі туды за акраіну Мінска. Усё залежыць ад людзей, правда? Чым жыве тэрыторыя нейкая, залежыць ад людзей. Ну, давайте цяпер да нашай непасрэднай святочнай тэмы пераходзіць. Куды мы запрашаем, калі мы запрашаем усіх, хто нас чуе, усіх, хто можа патрапіць. Калі ласка, распавядайце, дарагія. Запрашаем усіх. У суботу, бліжэйшую 7 чэрвеня, адбудзецца пасвячэнне нашага касцёла. А 12 будзе святая імша, якую узначаліць наш мітрапаліт, арцыбіскуп Юзаф Станеўскі. Будуць таксама іншыя запрошаныя госці. Будзе прыгожы абрад. Вось спачатку распачнецца на прыступках касцёла, потым будзем уваходзіць у касцёл, будзем слухаць Божае Слова, будзем маліцца аб асвячэнні, асвячаць, кансакраваць, вось усе абрады, которые будуць. Таму шчыра запрашаем да супольнага святкавання. Вечарам плануецца у нас сямейны парафіяльны пікнік, які арганізоўваюць нашыя парафіяне на 18 гадзіне, каб вось не толькі ўрачыста ў касцёле адзначыць, памаліцца, але таксама і пасвяткаваць, будаваць гэту адну вялікую парафіяльную сям'ю, менавіта праз супольны пачастунак, супольную забаву, праз быццё разам. Гэта вельмі важна, каб падтрымліваць не толькі такія, скажем, афіцыйную частку, але і вось гэта такая ўжо больш сяброўская частка. 8 чэрвеня, гэта нядзеля, у 12 гадзін адбудзецца святая імша падзякі за будову, за дабрадзеяў, за ўсіх, хто спрычыніўся і духоўна, і матэрыяльна да рэалізацыі гэтай важнай справы. Гэту святую імшу узначаліць былы мітрапаліт мінска-магілёўскі арцыбіскуп Тадзеуш Кандрусевіч, які вось таксама вялікі удзел меў у станаўленні гэтай святыні праз малітву і праз тое, што таксама спрыяў нам у нашых справах, будучы мітрапалітам. Вось
Ён асвячаў пляцоўку таксама пад будаўніцтва і капліцу потом асвячаў, да. Вось таму для нас таксама і для яго напэўна тоже это такі важная падзея, важны момант, таму шчыра запрашаем да гэтых вось падзей, да святкавання супольнага, будзем усім рады. Месца вельмі утульнае, думаю, што ўсім усяго там. Ну і, конечно, спадзяёмся, што будзе трансляцыя на радыё Марыі святой імшы. Спадзяёмся. І мы вельмі запрашаем і вельмі дзякуем сапраўды радыё Марыі, што ўжо не першы раз будзеце ў нашай парафіі, уже былі трансляцыі, яшчэ і з капліцы была трансляцыя, і таксама уже з новага касцёла была трансляцыя. Мы вельмі цешымся, што з нашага сяброўства, з нашага такого агульнай супрацоўніцтва. Перахапілі мае словы, толькі хацела гэта сказаць, але бачыце, на адной хвалі. Правільна, але мы гэта значыць што? Гэта мы на адной хвалі думаем. Сапраўды, дарагія слухачы радыё Марыя, ведаеце, што ў суботу мы зробім усё ад нас магчыма, ўжо рыхтуем транслятар, ксёндз Александр паедзе, паставім і спадзяёмся, што ўсё атрымаецца і будзе трансляцыя святой імшы менавіта за свячэнне касцёла Божага цела па вуліцы Герасіменка ў Мінску. І гэта вялікае радаснае свята для нас усіх, калі асвячаецца новы касцёл, дзе б ён не быў. І вельмі хачу перадаць прывітанне усім парафіянам вашым з Шабаноў, і з Ангарскай, і з Герасіменка, усіх прылягаючых вуліц, Дражні, і Сляпянкі. Усе, хто там. Бо ведаю, што мы адтуль маем валанцёраў, якія прыходзяць на радыё Марыя. Даражэнькія, вялікае прывітанне. І не адзін раз цёплыя словы чулі пра вашу парафію, і самі ў вас былі сапраўды. Дзякуй вялікі, што вы даехалі, завіталі і распавялі пра вашу важную падзею, важную для ўсіх нас. Хай пан Бог добраслаўляе надалей. Спадзяёмся, што у суботу сустрэнемся на хвалях радыё Марыя і на яве. Так, запрашаем. 20-й аўтобус туды едзе з Акадэміі навук, прямо пад касцёл. 16-й аўтобус едзе з Чыжоўкі, ну і 61-й з Шабаноў таксама едзе. А там можна тройкай даехаць, там таксама недалёка прайсціся. Ад самага вакзала. Завітвайце, калі ласка, на свята. Цешцеся разам з усімі намі. Хай новая парафія, хай новыя парафіі паўстаюць на Беларусі, хай будуюцца і асвячаюцца касцёлы. Пахвалёны Ісус Христос. На веки вечные. С Богом. Ніколі не здавайцеся ў цяжкасцях. Звяртайцеся за дапамогай да Езуса і Марыі, а потым без страху ідзіце наперад. Вы слухаеце радыё Марыя.